Так, шановне господарство, працягваем наш эфір, і да нашай размовы далучаецца Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення. Вітаю вас, спадару Павел. Бачыце, чуеце нас? Да, бачу вас, чую вас. Да, добрый день, добрый Выдатна. вечер. Добрый вечер. Так, мы бачыліся з вами літаральна некалькі дзён таму у Брусэлі. У Брусэлі вы казалі адным голасам з дэмакратычнымі сіламі Беларусі, якія прадстаўлялі нашу краіну на сустрэчы з высокімі кіраўнікамі еўразвязу. У Брусэлі шмат казалася таксама пра дээскалацыю сітуацыі на мяжы з Украінай, Расіяй, Беларусі. Але вось мы бачым, што ўсё ж такі Крэмль вядзе гэтую рыторыку зусім у іншы бок і спрабуе накручваць гэты канфлікт, якога пакуль яшчэ няма, але далей раскручвае гэтую тэзу. І вось літаральна сёння з'явілася інтэрв'ю Дмітрія Пескова, прадстаўніка Крэмля, прэсавага сакратара Пуціна, які наказаў вельмі шмат цікавых рэчаў, якія вось хацела з вамі абмеркаваць. Напрыклад, тое, што беларусам вельмі пашчасціла, што Расія ёсць побач. Сапраўды Беларусі пашчасціла і беларусам? Ну, я перш хотел сказать, что все ж таки не заўсёды ёсць адзіны голас падчас міжнародных сустрэчаў. Мы все больше и больше бачым, што адна з палітычных сілаў выступае з іншага пункту гледжання, лічыць, што трэба ісці шляхам дээскалацыі, пачынаць дыялог з Лукашэнкам, з рэжымам. Што гэта за сіла? Што гэта за сіла? Давайте будзем канкрэтнымі. Я думаю, што гэта асобнае будзе ў нас. Это, конечно, не штаб, гэта не Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, гэта не координацыйная рада, так што можна, я думаю, дайсці да высновы самому, хто прысутнічаў. Мяне гэта пачынае непакоіць, бо калі мы ўзгадняем агульную пазіцыю, выходзім на міжнародныя сустрэчы, то мы павінны зыходзіць з гэтай агульнай пазіцыі. Калі хтосьці спрабуе весці таемныя перамовы, можа такі і з прадстаўнікамі рэжыма, і спрабаваць пазней выносіць гэта на сустрэчы міжнароднага ўзроўня, гэта, мне падаецца, такая абсалютна нешчырая пазіцыя. Але гэта, я думаю, тэма для журналістскага расследавання. Што тычыцца вось менавіта выступлення, выказванняў Дмітрия Пескова, я хацеў бы, конечно, запытацца, у чым пашчасціла Украіне. Украіне пашчасціла ў тым, што ён параўноўвае, дарэчы, Беларусь з Украінай, што калі бы не падтрымала бы Расія, то было б горш, чым на Украіне. Так вось, чым пашчасціла Украіне? Тое, што забралі вялікую частку тэрыторыі, то, што зараз ідзе вайна на Донбасе, гэта ў гэтым шчасце Украіны. Можа, нам пашчасціла тое, калі узурпатар захапіў уладу пасля жудасна сфальсіфікаваных выбараў у 2020 годзе, і Расія адразу прызнала узурпатара. Можа, нам пашчасціла ў тым, што Расія ніколі не сказала ні слова негатыўнага за тое, што стралялі ў беларусаў на вуліцах гарадоў нашай краіны, то, што гвалт ажыццяўляўся у адносінах да беларусаў, на жаль, ажыццяўляецца да гэтай пары. Можа, у гэтым з'яўляецца шчасце беларусаў? Ведаеце, конечно, гэта цяжка каментаваць, бо тут і так усё зразумела. Менавіта такая штучнасць гэтых усіх выказванняў афіцыйнага прадстаўніка Крэмля. Таму мы павінны яшчэ раз сказаць, што гэта стратэгічная памылка Расійскай Федэрацыі. Калі зараз гэта шчыліна паміж успрыняццем нас, беларусаў, афіцыйнай Расіі, у будучым гэта можа стаць такім вялікім расколам. Фактычна можа прывесці да сітуацыі, што беларусы не зразумеюць і не будуць гатовы зразумець палітыку Расіі. Бо калі расіяне вельмі часта, мы з вамі неаднойчы гэта чулі, кажуць, беларусы гэта ж нашыя браты. Калі ў суседнім доме збіваюць брата, яго гвалтуюць, робіць з ім все, што заўгодна, а сусед, глядзіце, яшчэ гэта падтрымлівае. Так, бейце сильней, бейце мацней, здзівайцеся, і рабіць усё, што можаце дрэннае. Это ж все правильно, тое, што вы робіце. Гэта сапраўды, конечно, выклікае такія даволі непазітыўныя эмоцыі. Гэта яшчэ раз мы павінны здаваць сабе справу, калі мы кажам пра выбудову нашых адносінаў з усходнім суседам.
Вы ведаеце, што беларусы, конечно, выходзілі не з геапалітычным выбарам, і нават, можа, сёння ён не з'яўляецца настолькі крытычным, але ўсё гэтай дзеянні і выказванні нашего ўсходняга суседа нібы наўмысна падштурхоўваюць нас дзеля таго, каб мы пачалі думаць пра гэты геапалітычны выбор. До речі, Песков ось так і сказав, що вас же там ніхто не ждет с распростертыми объятиями, программами социальной поддержки. Нигде не ждут и ничего не сулят. То бок Песков ведае, хто ідзе чакае беларусаў, так? Ну, я думаю, что он, можа, сапраўды не ведае. На жаль, аналітычнай службы Крамля тут спрацавалі дрэнна. Ён не ведае пра план Маршала, ён не ведае пра тое, што Еўрапейскі Саюз ужо выпрацаваў, афіцыйна прадставіў дакументу на зварот, дарэчы, дэмакратычных сіл у Беларусі, і штаба, і каардынацыйнай рады, народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Тады падпісвалі гэты зварот і Валерый Цэпкала, Вераніка Цэпкала, і ў адказ мы атрымалі абсалютна дакладную прапанову дапамогі эканамічнай для Беларусі, будучай новай Беларусі, гэта ў памеры 3 мільярдаў долараў, пазней нават называлася прыблізная сума да 10 мільярдаў долараў США. Гэта не тое, калі Лукашенко не хоча аддаваць пазыкі, а за тое, што он не аддае пазыкі, яму даюць зверху яшчэ дадатковыя пазыкі. Ну, таму гэта не дастатковая інфармацыя, якую мае, на жаль, Дмітрий Песков, калі б ён гэта калі робіць такія высновы. До речі, питаються нас глядачі про тое, 30 мільйонаў еўраў дапамогу, якую абяцала Урсула фон дер Ляйен, ось якім чынам яна будзе размеркавана, ці гэта будзе нейкім праздрыстым шляхам? Гэта вось пытанне ад нашых глядачоў. Ці вы, можа, нешта ведаеце на гэты конт, спадар Павел? Пытанне не да мяне, я не займаюся ні размеркаваннем гэтых сродкаў, ні гэтыя сродкі не трапляюць у народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Гэта пытанне да еўрапейскіх структураў, якія гэта агучваюць. Вось давайце у іх разам і запытаемся. Яны прымаюць гэта рашэнне, яны кажуць пра гэта. Няхай. Я запытаўся, дарэчы, на сустрэчы ў Еўрапейскай камісіі наступнага дня у аднаго з генеральных дырэктароў, што маецца на ўвазе. Ну, апрача агульных такіх адказаў я інфармацыю не атрымаў. Таму я думаю, што вельмі важна запытацца Еўрапейскай камісіі, што мела яна на ўвазе. Добра, я думаю, што гэта таксама можа быць добрае заданне для журналістаў. Тым часам гледачы пытаюць, важна, Павел Павлович, ці вы абмяркоўвалі з кімсьці ўвядзенне войск Расіі і ўвядзенне самых моцных санкцый, а не пазіцыі нічога не заўважання? Вось так пытаюць гледачы. Абмяркоўвалі, вы маеце рацыю. Гэтае пытанне мы пастаянна падымаем на ўсіх міжнародных сустрэчах і тых сустрэчах, якія былі ў Брусэлі, і ў Парыжы, і ў Страсбургу. Мы бачым гэтую пагрозу ўвядзення рэальнай прысутнасці ўжо расійскіх войскаў на тэрыторыі Беларусі, тое, што створаны 2 вайсковыя базы ў Баранавічах і ў Гродна, тое, што фактычна міграцыйны крызіс можа быць перадумовай дзеля таго, каб увесці яшчэ большую групіроўку расійскіх ваенных войскаў, тое, што зараз сярод беларускіх ваенных ідзе вельмі такая прамыўка мазгоў прадстаўнікамі расійскага міністэрства абароны, калі яны расказваюць пра тое, як добра будзе служыць у арміі саюзнай дзяржавы, што у вас будзе новая форма адзення, што вы будете атрымліваць большыя заробкі, што у вас будзе магчымасць ездзіць вучыцца вайсковой справе, военной справе в Российскую Федерацию. Это все дзень, які реально ажыццяўляе ўсходні сусед. Так что Дмитрий Песков, калі кажа вось гэтыя агульныя рэчы, мы павінны разумець, что гэта все двойное дно, бо реальнасць зусім іншая. Стратэгічны інтарэс России гэта валодаць тэрыторыямі, у тым ліку тэрыторыі Беларусі. Калі мы кажам пра інтарэсы Еўрапейскага Саюза, то тут маральны выбор, правачалавечы выбор. У тым, то і розніца з'яўляецца. Ці мець пад уплывам сферы тэрытарыяльныя, альбо ці валодаць гэтымі тэрыторыямі, альбо даць магчымасць людзям самім выбіраць і вырашаць свой лёс. Вось тут розніца падыходаў Расіі і Еўрапейскага Саюза, і яна кардынальная, яна вельмі змястоўная, і тут розніца ўвогуле эпахальная. Бо так павінна рабіцца ў 21 стагоддзі, калі людзям даецца права вырашаць свой лёс самім, а не узурпатару, які захапіў і сілы утрымлівае ўладу і выконвае тое, што патрэбна аднаму з суседзяў.
Вось мы якраз барацьбу вядзем за права людзей, за свабоду. На жаль, нас падштурхоўваюць... Цудоўна. Все дэмакратычныя сілы змагаюцца за права і за свабоду, і тут мы вас абсолютно падтрымліваем. Хацела закрануць яшчэ важнае пытанне, вы з вами абмеркаваць, у нас не так шмат часу, таму перайдзем да гэтага. Пытанне рэферэндуму. Гэта будзе, бадай, цэнтральная падзея першага пачатку 2022 году. Пакуль, нягледзячы на тое, што абяцалі прадставіць праект новай канстытуцыі, яе няма, усцяж чакаем. Вось таксама не асабліва ведаем, калі адбудзецца гэты рэферэндум. Вось як на пытанне рэферэндуму рэагавалі ў Брусэлі, ці вы гэта абмяркоўвалі, і ці маеце болей інфармацыі на гэту тэму? Ну, по-перше, у нас есть крыніцы, якія кажуць і ініцыятыве «Честные люди» и Народному антикрызіснаму управлению, что референдум плануецца абвесціць на 27 лютага бягучага года. Поглядзім, побачым. Лукашенко абяцае, што ён абвесціць гэтую нелегітымную падзею самым бліжэйшым часам. Праблема заключаецца ў тым, што мы не можам аналізаваць дакумент, пра якой ён шмат кажа, але мы яго не бачылі. Ён нават загадзя звяртаецца да дзяржаўных службоўцаў, чыноўнікаў і кажа: падтрымайце, я перакананы, што народ мяне падтрымае. Гэта як ён трымае людзей, у якім статусе, як бы сляпых, фактычна, людзей, якія не бачылі тэкста Канстытуцыі, але ён ужо загадзя вырашае, што беларусы яго падтрымаюць. Ну, засталося, як мы бачым, трохі больш 2 месяцаў, так што напружанне будзе ўзрастаць, і нам трэба будзе прымаць, я думаю, вельмі важныя палітычныя, грамадскія рашэнні ў сувязі з гэтым. Вы ведаеце стратэгію дэмакратычных сілаў, сумесную, гэта вельмі важна, што ўсе разам мы аб'ядналіся і праводзім гэтую стратэгію. Мы ведаем таксама прыклады, што ўжо тых людзей, якія адказваюцца стаць сябрамі участковых камісій, звальняюць з працы. Але таксама ёсць добрая навіна. Усе тыя, якія выйшлі на сувязь з ініцыятывай «Честные люди», ніхто з іх не быў звольнены, бо мы забяспечваем канфідэнцыйнасць усей гэтай інфармацыі. У Брусэлі вельмі важна, што віцэ-прэзідэнт Еўрапарламента мне сказала, што абсалютна падтрымлівае падыход, што Лукашенко, па-першае, нелегітымен і не мае права прызначаць рэферэндум, па-другое, немагчыма казаць пра нейкі рэферэндум, калі ў турмах тысячы палітзняволеных, калі няма ні дзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі, няма пазаўрадавых арганізацый, няма наглядальнікаў. Гэта немагчыма. Таксама гэтага падыходу падтрымліваюць і ў Парыжы, і іншыя еўрапейскія палітыкі. Вельмі шмат кансультацый. Усе разумеюць, што гэта нелегітымная падзея, якая будзе адбывацца. Але ўсё ж такі, чаму мы павінны пайсці? Таму што для нас гэта шанец стварыць сітуацыю турбулентнасці. Таму мы прапановваем запісвацца ў план перамога. Бо інакш мы будзем жыць пад гэтым прыгнётам, пад тым, што будзем баяцца, што кожнага дня да нашай хаты хтосьці прыйдзе і будзе нас арыштоўваць, затрымліваць, глядзець у нашы тэлефоны, у нашыя камп'ютары і будзе даваць такія рашэнні судовыя выдаваць, як 100 гадоў на 6 чалавек, як мы пабачылі на гэтым тыдні. Таму для нас гэта шанец пайсці і сказаць гэтай нелегітымна узурпіраваўшай уладу сістэме: мы будзем вырашаць наш лёс. Беларусы. Спадар Павел, і калі можна коротко пракаментаваць, некаторыя прадстаўнікі заклікаюць да народнага паўстання. Ці вы лічыце, што гэта слушная канцэпцыя? Ці сапраўды трэба все ж таки пераходзіць да больш жорсткіх дзеянняў супраціву? Мы зыходзім з таго, што мы прапановваем людзям пайсці на выбарчыя участкі менавіта ў дзень рэферэндума, так званага рэферэндума, якую абвесціць Лукашенко. Мы прапануем алгарытм дзеянняў менавіта ў гэты дзень, і мы пастараемся загадзя паінфармаваць, каб таксама ўлада не была гатовая дзеля таго, каб рэагаваць адмоўна. Мы прапануем і ўжо працуем над гэтым сцэнар развіцця падзеяў пасля так званага рэферэндуму Лукашэнкі. Гэта тое, што я магу казаць з пункту гледжання агульнай пазіцыі дэмакратычных сілаў, пад якой можна лёгка паглядзець, хто падпісаўся на YouTube-каналах, у Telegram-каналах. Каментаваць вось гэтыя дадатковыя элементы я не гатовы. Мы выходзім з таго, што нам трэба мець кансалідаваную адзіную пазіцыю. Толькі тады яна можа прывесці нас да выніку. Дзякуй вам вялікі за размову. Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, быў з намі на сувязі. Дзякуй вам за размову. Шановне гаспадарства, мы